Прывітанне, шаноўнае гаспадарства. З вами Кастусь. Жыве Беларусь, слава Украіне. Маю добрыя навіны. Прайшоў ужо пэўны час з таго моманту, як я крайні раз распавядаў вам аб нашай з вами агульнай падтрымкі Збройных сілаў Украіны. Тады, я нагадаю, мы перадалі на фронт круты снайперскі прыцэл, лазерны дальнамер, кампутер, квадракоптер і іншыя цікавыя рэчы. Дык вось, ізноў надышоў час адсылаць падарункі на фронт. Па-першае, гэта вось такі квадракоптер. Гэта DJI Mavic 2 Zoom. Да яго дадаткова мы набылі вось такую торбу з дадатковымі акумулятарамі, прапеллерамі, зарядкамі і іншымі цікавымі рэчамі. У такой канфігурацыі коптер абышоўся нам у прыкладна 1300 еўра, з якіх 800 гэта была вашая падтрымка, і 500 я даплаціў са сваіх прыватных уласных сродкаў. Наступнае гэта вось такі ноутбук. Ён трошкі бэушны, але у выдатным тэхнічным стане, у вельмі добрай камплектацыі, канфігурацыі. На яго мы паставілі новы акумулятар з падвышанай ёмкасцю. Гэты ноутбук абышоўся нам у 600 еўра. І ад сябе прыватна, выключна за свае прыватныя ўласныя сродкі я вырашыў зрабіць падарунак аднаму годнаму чалавеку, які ўжо не першы год стрымлівае расчысткую нечысць на фронце на ўсходзе Украіны са зброяй у руках. Ён атрымае ад мяне вось такія берцы Лова. Для тых, хто не ў курсе, Лова гэта, напэўна, найлепшыя вайсковыя берцы, якія можна набыць за грошы. Няхай носіць на здароўе. Я хочу падзякаваць усім, хто прымаў удзел і прымае удзел у нашай працы, хто падтрымлівае Збройныя сілы Украіны. Вялікі шчыры дзякуй. Мы разам з вами зноў зрабілі важную справу. Мы разам з вами зноў трошачкі наблізілі нашу агульную перамогу. А перамога будзе, я даведваўся. Заставайцеся з намі, працуем далей. На жаль, у нас наперадзе яшчэ шмат працы. У дадзены момант актуальная патрэба гэта яшчэ адзін квадракоптер і 2 бінокля. Усе рэквізіты, інфармацыя ў апісанні пад гэтым відэа, а таксама ў апісанні пад каналам. Працуем далей. Сіла ў еднасці. Слава Украіне! Жыве Беларусь! З вами Кастусь.